Дзень добры, панове! Лынтупы. А знаходзяцца лынтупы у Пастаўскім раёне Віцебскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, і я вам хочу сказаць, назву сваю паселішча бярэ вось гэтае ад рэчачкі, што працякае праз паселішча. А рэчачка завецца Лынтупка. Ну і Лынтупка – гэта чыста балцкая назова. І перакладаецца з балцкай мовы як птушыная рака. Ну, сёння вось Лынтупы, гэта паселішча, гэта лічыцца гарадскі пасёлак, ну, ГП. А ёсць яшчэ ПГП. А мне вось больш падабаецца, вось, як колись называлі, мястэчка. Не ПГП, не ГП, а мястэчка. Прыгожа, правда? Прыгожа. Мілагучна. І ўсё зразумела. Ну дык што, паважанае панства, заглянем у гэтае старажытнае колішняе мястэчка Лынтупы. Наперад. Дакладна вядома, паважанае панства, што людзі вось тут у Лынтупах жылі яшчэ ў 10 стагоддзі нашай эры. І доказ гэтаму вось гэтыя курганы, што побач з паселішчам знаходзяцца. Гэта балцкія курганы. Тут знайшлі іх аж 74. Некаторыя з іх раскапалі. І ў іх, у гэтых курганах знайшлі, значыцца, нажы, шылы, наканечнікі коп'яў, востралязовыя сякеры, бранзалеты, пярсцёнкі. І гэта тыя рэчы, якімі карысталіся балты ў 10 стагоддзі. Я хочу сказаць, паважанае панства, што ў нас на Беларусі вельмі шмат дзе ёсць вось балцкія курганы. І шмат у нас па Беларусі балцкіх назоў старажытных. І гэта гаворыць аб тым, што мы, беларусы, нашчадкі старажытных ліцвінаў. Першым, хто тут знайшоў гэтыя балцкія курганы, гэта быў мясцовы шляхціч Даўгяла. І ён сябраваў з пісьменнікам Праспэрам Марымэ. І яму расказаў адну гісторыю, вось, менавіта лынтупскую, вось, якая адбылася ў Лынтупах. І Праспэр Марымэ напісаў апавяданне, такое локіс. Ну вось, гэтае месца, вось дзе я зараз, гэта называецца Лакаварць. І вось у Лакаварці ёсць там далей гара, вось тут дальше гара там ёсць. І вось пра гэтую гару і расказваў, значит, Даўгяла Праспэру Марымэ. То калісьці А Бог стварыў вось царства людзей і царства звяроў. Ну, яны жылі ўсе разам, а пазней людзі пачалі грашыць. Звяры былі чыстымі, а людзі пачалі грашыць і, самае страшнае, пачалі забіваць адзін аднаго і пачалі забіваць і звяроў. І тады цар звяроў вырашыў усіх звяроў схаваць у падземным царстве.
І вось тут, у гэтай лакаверці, у гэтым месцы, на гэтай гары сярод балота, ён адкрыў ход, і все звяры туды пайшлі пад зямлю і там схаваліся. А ахоўваць гэты ход тут на гары ён пакінуў свайго сына. Ну, каб людзі не змаглі патрапіць туды. Ну, і гэта быў звычайны хлапец, вельмі прыгожы, кажуць, але ён мог ператварацца ў мядзведзя. І хадзіць мядзведзем тут. Значыць, ён хадзіў, удзень хадзіў чалавекам, а ноччу хадзіў мядзведзем. Але гэтага ніхто не ведаў. Ну, і ён закахаўся ў дзяўчыну мясцовую тут з Лынтуп. Ну, але бацькі яе сталі супраць, каб ён з ёй пабраўся шлюбам. Ну, таму што хто гэта такі? Сядзіць у лесе, нейкі жыве валацуга. Ці чалавек-мядзведзь гэты пачаў забіваць тады радню гэтай дзяўчыны, каб авалодаць ёй. І яна зразумела, хто ён такі, што гэта обарацень чалавек-мядзведзь. І яна пабралася з ім шлюбам, а пазней вось на гэтай гары, дзе стаяла іхняя хата, яна зачыніла дзверы, падпаліла гэтую хату і згарэла сама разам з гэтым обаратням. І гэтая хата адразу правалілася пад зямлю і зачыніўся вось гэты ўваход у царства звярынае. Ну і кажуць, што ён калі-нікалі адкрываецца, і тады тут праліваецца кроў. Вось што. І на гэтую гару людзі як бы баяцца трохі хадзіць, таму што на тую гару ідуць самазабойцы, і там вешаюцца тут вось на гэтай гары, у лакаверці гэтым месцы. А яшчэ, кажуць, пасля Другой сусветнай вайны тут былі лясныя браты, дзейнічалі. І яны, калі лавілі бальшавікоў, камуністаў, то вялі менавіта на гэтую гару у лакаверці, і там іх вешалі, расстрэльвалі. Вось што. А яшчэ мясцовыя краязнаўцы мне распавялі, што сюды яны прывозілі экстрасэнса. І прывозілі экстрасэнса на гэтую гару, нічога яму не расказваючы, і экстрасэнс пахадзіў па гары і сказаў толькі адно, што тут быў мядзведзь і тут была нявеста. Вось такая гісторыя, паважанае панства. Побач з Лынтупам, паважанае панства, захавалася старажытнае паганскае капішча вось гэта. І пра гэтую групу камянёў у народзе мясцовым ходзіць такая легенда. Кажуць, што вось тут была недалёчка вёсачка невялікая, і гэтая вёска была поўная вужоў, гадзюк, аж кішыла там гэтымі гадамі. І людзі нічога не маглі з імі парабіць, не маглі іх вывесці ніяк. Ну і вось аднойчы праз гэту вёсачку ішоў дзядок стары. І гаворыць, значыцца, да людзей: «Вось дайце мне месца тут для сябе, я пасялюся каля вас, ну і я выведу вам гэтых змей». Ну, людзі кажуць: «Добра, дзед, сяліся». А у дзеда, кажуць, была нейкая кніжка, ён усю кніжку нейкую чытаў. Ну і, гаворыць, дзед пасяліўся тут, і все змеі гэтыя прапалі, зніклі. Кажуць, у ёй такая невялічкая хатка такая стаяла з занавескай з чарота, ложак стаяў там у гэтай хатцы, у гэтым курэнчыку, і стог побач сена быў яго. Ну і вось гэты дзед пачаў людзей лячыць. Да яго пачалі людзі прыходзіць з усіх вёсак. Ну, лячыў ён людзей, усе дазналі, і вось аднойчы, кажуць, прыйшоў да яго хлопец з жонкаю, якая не магла разрадзіцца. Ён кажа: «Дзеду, памажыце нам». Ну і, значыцца, дзед кажа: «Добра, стойце тут, я зараз дапамагу вам». Ён пайшоў да крынічкі, набраў вады і зайшоў у гэту сваю хатку, шырмачку засунуў гэту чароту, кажа: «Толькі не падглядайце за мною». Ну і дзед пачаў нешта там рабіць, ну а тыя ж стаяць, цікава. І тут засвяціўся агонь нейкі за гэтай шырмачкаю. Ну і цікава ж гэтаму хлопцу стала. Ён шырмачку раз адсунуў зазірнуць туды. А тут агонь як палыхне, і адразу ўсе ператварыліся ў камяні. І вось тут ляжыць камень ложак, дзе дзед спаў на гэтым ложку, а там побач каля ложка ёсць камень крыніца, значыцца, дзе дзед ваду браў. А вось гэты камень, гэта камень дзед. І вось пра камень дзед гэты расказваюць яшчэ вось што. Вось тут у гэтым камні дзед ёсць акенца. Гэта, кажу, тая шырмачка, за якую захацеў глянуць той хлапец. І вось расказваюць людзі, што калі сюды, да гэтага камня дзеда, прыйсці у апоўнач роўна, у 12 гадзін ночы, то калі адчыніш гэтае акенца і глянеш туды, то там можна ўбачыць сваё будучае і нешта змяніць у будучым сваім жыцці. Але ёсць такое, што калі ты зазірнеш у сваё будучае і спужаешся яго, што там цябе чакае, то адразу тут акамянееш. І вось тут вакол гэта камня дзеда ляжыць шмат камянёў. І вось гэта тыя людзі тут ляжаць акамянелыя, якія хацелі зазірнуць у сваё будучае, але ўбачылі там нешта такое і спужаліся. Так што, паважанае панства, лепш не заглядваць у гэтае акенца будучае, а жыць па-чалавечы з Богам у душы, і все будзе добра. Удзень людзі сюды не баяцца ісці. Яны вось ідуць да гэтых двух камянёў. А вось гэты камень, гэта камень ложак,
Лічыцца, што на гэтым камні спаў той дзед, і тут яшчэ адпачываў Бог. І кажуць, што калі чалавек хварэе на нейкую хваробу, ён прыходзіць, лягае на гэты камень, ляжыць на ім, просіць дапамогі ў Бога, ў камня, і вылечваецца. Камень гэты лечыць. А побач ёсць камень, які завецца крынічка, камень-крынічка. Там у гэтым камні выемка такая, вось, і там збіраецца вада пасля дажджу. І вось людзі таксама ідуць за гэтай вадою, бяруць гэтую воду і таксама п'юць яе, там мажуцца і таксама лечаць розныя хваробы. Ну, гэта паганскае капішча. Упершыню, пажанае панство, летапіснай крыніцы вось лынтупы патрапілі ў 1385 годзе. І гэты год, я вам скажу, ён такі вельмі знакавы для нас, для Беларусі. Таму што ў гэтым вось годзе наша беларуская шляхта, нашы магнаты сталі раіцца паміж сабою, на саюз з кім пайсці, на саюз з усходам ці на саюз з захадам. Ну і вось так параіўшы паміж сабою, яны ўсё-такі выбралі, другое, саюз з захадам, сказаўшы, што наша месца ў Еўропе. І ў 1385 годзе у Крэўскім замку быў падпісаны саюз паміж вось нами, Вялікім княствам літоўскім і Польшчаю. І гэты саюз увайшоў у гісторыю як Крэўская унія. І ў гэтай Крэўскай уніі былі зацікаўлены як нашы ліцвіны, наш бок, так і польская шляхта. Але, кажуць, больш за ўсіх у гэтай уніі была зацікаўлена гэта каталіцкая царква. Вось, таму што каталікі атрымалі магчымасць абсалютна мірным шляхам ахрысціць апошні ў Еўропе паганскі народ, гэта вось Літву. Ну і навукоўцы лічаць, што вось лынтупы і гэтыя мясціны, гэта калісьці быў цэнтр паганства. Вось у нас. Ну і вось менавіта пасля Крэўскай уніі у нас тут пачалі з'яўляцца вось першыя касцёлы. Першы зафіксаваны ў гістарычных крыніцах касцёл, кажуць, у лынтупах з'явіўся ў 1459 годзе. Ён быў збудаваны віленскім ваяводай Андрэем Даўгірдавічам, і асвечаны касцёл быў у гонар святога Андрэя. Ну а што да ўладароў вось гэтага мястэчка, то вядома тое, што ў 16 стагоддзі лынтупы былі ўласнасцю шляхцічаў астроўскіх. Ну, пасля шляхцічаў астроўскіх тут доўга яшчэ ўладарылі такія шляхцічы гільзаны. Ну, а ўжо пад канец 18 стагоддзя у гільзанаў лынтупы набывае Даніэль Бучынскі і ягоная жонка Барбара з роду Судзістроўскіх. Ну, а ў 1854 годзе, лынтупы, іхні сын Маўрыца прадае Юрію Мацвеевичу Бішэўскаму. Ну, правда, некаторыя сцвярджаюць, што Маўрыца Бучынскі прайграў у карты вось лынтупы. Ну, не ведае, ці ён прайграў у карты, Бішэўскаму лынтупы, ці так прадаў. Але справа ў тым, што вось менавіта з таго часу, сярэдзіны 19 стагоддзя і да прыходу сюды бальшавікоў да 1939 года, вось тут уладарылі шляхцічы бішэўскія. На пачатку 20-го стагоддзя, гаспадаром тут у лынтупах быў сын Юрія Бішэўскага Юзаф. Ну і якраз пры ім тут здарыўся пажар. І падчас пажару згарэў драўляненькі лынтупскі касцёл. Ну і Юзаф Бішэўскі, як сапраўдны шчыры каталік, не пашкадаваў грошай на будаўніцтва тут замест драўлянага касцёла новага цаглянага. І будаваць касцёл тут вось гэты Юзаф Бішэўскі распачаў у 1908 годзе, і будаўніцтва цягнулася аж 6 гадоў.
Ну, а будавалі гэты касцёл, кажа, так доўга таму, што Бішэўскі падчас будаўніцтва часта ездзіў у Еўропу. І з Еўропы вяртаўся заўсёды з новым ужо праектам. Хацелася ім усё перабудоўваць. Ну і будаўнікам прыходзілася ламаць сцены, значыцца, ну і будаваць усё па-новаму. Ну і збудавалі касцёл перад Першай сусветнай вайной у 1914 годзе. Я скажу, што, відаць, не дарма от Бішэўскі заставляў ламаць, перабудоўваць усё, таму што касцёл сапраўды атрымаўся вельмі прыгожы. Вось у адрозненні ад іншых беларускіх мястэчак, дзе на адной плошчы вось стаялі касцёл, царква, сінагога, то тут не было царквы ніколі. І па сёння няма царквы. І на адной плошчы, вось як звычайна ў мястэчках гэта касцёл, царква, сінагога, то тут насупраць касцёла стаяла толькі сінагога. Тут жылі толькі каталікі і іудзеі. Ну і я вам скажу, што лынтупы, вось яны такой верацярпімасцю не вызначаліся. І тут на гэтай плошчы неаднойчы, кажуць, вось былі бойкі паміж каталікамі і іудзеямі. Ну, а як да гэтых вось боек пасярод лынтуп на плошчы паміж каталікамі і іудзеямі ставіліся уладары лынтуп, шляхцічы бішэўскія, ну, не ведаю. Я думаю, як людзі адукаваныя, значыцца, казалі так, што ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну як жа так? Ну хіба можна сябе так паводзіць, жывучы ў цэнтры Еўропы? Дарэчы, вось гэтыя дамы, у якіх мірна жывуць сёння людзі, гэтыя дамы вось чырвоненькія, былі збудаваны шляхцічамі бішэўскімі. Вось гэты бровар, пажанае панства, ён быў збудаваны тут таксама шляхцічамі бішэўскімі. Першы бровар, кажуць, тут збудавалі яшчэ гільзаны. Ну, а пазней уже тут паставілі бровар бішэўскія. Ну, і я скажу, што бровар нармальна дзейнічае па сёння. Тут на ім сёння выпускаюць H2O, разліваюць. Ну, і C2H5OH. Ну, ведаеце, што такое, так? Ну, памяце стары анекдот гэта? Бачым цыстэрну, на якой напісана «он». Паспрабавалі, і сапраўды «он». Ну, адным словам, бровар дзейнічае тут па назначэнню. А
А вось гэта, паважанае панство, гэта палац Бішэўскіх. Ну, ці лепей сказаць тое, што засталося ад іхняга палаца. І пра будаўніцтва тут палаца ў Лынтупах у народзе існуе такая вось легенда. Кажуць, што Юзеф Бішэўскі неяк паехаў у Францыю, у Парыж. Ну і там у Парыжы яго запрасілі на вечарыну. Ну, кажучы сённяшняй мовай, на тусу патусіць. Ну і на гэтай тусе Юзеф у дзвярах якраз сутыкнуўся з адной пекнай парыжанкаю. Ну, глянуў, дзяўчына прыгожая, выглядае файна, ён, як сапраўдны шляхціч, прапусціў яе наперад, каб яна прайшла, ну, каб па-мужскі зацаніць, як яна выглядае яшчэ і з тыльнага боку. Ну, яна прайшла, ззадзі яна выглядала таксама нядрэнна, някепска, ну, а там слова за слова зачапілася, пачалася размова. Ну, не разгаварыліся, яна аказалася французскай такою актрысаю, ну, запрасіла да сябе ў тэатры яго на спектаклік, ну, а там, як гэта частенька бывае, панове, завязаўся раман. Ну, яны гулялі па Парыжу, значыць, Юзеф расказваў ёй пра цудоўнае мястэчка на Літве Лынтупы, ну і прапанаваў ёй руку і сэрца. Ну і яна як бы згадзілася і сказала яму, значыць, ну, паставіла перад ім такія ўмовы, што, значыць, ты мне павінен збудаваць вось у Лынтупах палац. Ну, Юзеф згадзіўся. Значыць, паехаў у Лынтупы будаваць тут палац. Ну і збудаваўшы палац, запрасіў яе сюды. Яна прыехала, кажуць, пахадзіла вакол палаца, у сярэдзіне палаца, ну і носам крутанула і сказала, што ты ведаеш, Юзеф, у майго татусі у Парыжу ёсць стайня лепшая, чым твой палац. От так адрубала, дык адрубала. І з'ехала, растаптаўшы так сапраўднае каханне. Вось такая, панове, легенда аб будаўніцтве гэтага палаца ў Лынтупах. Гэты вось палац Юзеф Бішэўскі збудаваў у 1907 годзе па праекце знакамітага польскага дойліда Тадэўша Раствароўскага. Палац збудавалі ў стылі такога позняга італьянскага рэнесанса. Ну, і я вам скажу, што гэты палац у сярэдні быў вельмі прыгожы. Кожны пакой такі бы адрозніваўся такім сваім багатым убранствам, адрозніваўся ён па каляровай гаме. А тут такія пакоі былі, называліся там кітайскі, японскі, маўрытанскі. А тут тады было праведзена ўжо цэнтральнае атапленне, а тут была каналізацыя праведзеная. Ну, а сёння вось гэты палац, паважанае панство, ён стаіць у лясах. Ну, але справа ў тым, што не таму ў лясах стаіць, што тут ідзе рэстаўрацыя, а проста яго выкупіла нейкая расійская фірма. І што будзе тут, пакуль ніхто не ведае. Вакол палаца вось Юзеф выкапаў вось такія сажалкі. Уяўляеце? Тут такіх сажалак было выкапана 4. Ну, яны звязаны каналамі, і палац апынуўся як бы на востраве. З галоўнага ўвахода ад палацу да гэтай сажалкі ішла такая лесвіца вельмі прыгожая. Тут усё было ўбрана ў граніт, каля лесвіцы стаялі скульптуркі розныя. Ну, і было тут аж 5 вось мастоў у гэтым парку. Тут вельмі цудоўны парк быў. Тут расло вельмі шмат розных экзотаў. Ну, і у парку гэтым быў збудаваны яшчэ і амфітэатр, дзе былі такія музычныя вечарыны. І вось на святы брама ў парк сюды да палацу адчынялася, і сюды маглі прыйсці вось на гэтыя святы як шляхта, так і сяляне. Вось гэтыя старажытныя могілкі, а тут называюць касцелішча,
Ну і тут на гэтых могілках пахаваны вось і шляхцічы бішэўскія, тут пахаваны шляхцічы даўгялы, тут пахаваны жаўнеры, якія змагаліся ў баях і загінулі. І тут пахаваны вось на гэтых могілках і сяляне, і шляхта. Вось такая, паважанае панства, гісторыя. Ну, я вам хочу сказаць, што вось пра гэта мястэчка Лынтупы можна гаварыць, і ўсё не выгаварыць, усё не распавесці. Ты можаш за такі кароткі час. Так што, паважанае панства, дай Бог здароўя, будзе ў нас час, і мы сюды яшчэ з вамі завітаем. Ну, а сёння да пабачэння! Всё вам самага найлепшага!